Ваш шмат, я щасливий бачити. Наш шмат. Я тобі покусив кепку. Учорашні дзень пачаўся як звычайны дзень, што там у нас пад'ём, там усялякія там тое, што робіцца пасля пад'ёма, сечка такая смачная, цёплая, прагулка. Ну а потым сказалі, што трэба збірацца на допыт з дакументамі. Документов у меня никаких нема, тому я просто стоял, чекал, пока меня выведут. Меня вывели, и я потом чекаю еще несколько годин, что будет далее. Ну, я как бы не под следством был, то бок меня допытывать не было наконт чаго. По адчуваннях тое, што трэба было ад мяне у КДБ, яны зрабілі. Вось. Ну, былі там некаторыя там смешныя варыянты, якое-нибудь там трэцяе інтэрв'ю якому-нибудь вядомаму блогеру там у рамках якога-нибудь чарговага шоу. Ну, але меркуючы па тым, што асноўная справа была зроблена, я думаў трошка пра этапы, а адзінае, што бянтэжыла, што не былі сабраныя рэчы, ну, але, аказваецца, іх сабралі без мяне. Вось. Ну і потым этап, звычайны этап у стылі КДБ, калі ты едзеш, нічога не бачыш. Ну і там уже па адлегласцях я прыкідваў, што ну вось мы нібыта праехалі ўжо ўсе менскія тэлестудыі, дзе я мог бы паздымацца там у НТ, там, ага, Макаён, калі таксама ўжо па часе праехалі. Ну і потым я ўжо па тым, што, відаць, машына разагналася і нідзе не спыняецца, падумаў, што мы едзем у Новаполацк. Да таго, што на Полацку у мяне былі дакументы, да таго, што, наколькі я разумеў, гэтыя даведкі, якія пра вызваленне таксама выдаюцца на Полацку. І таму, як бы, я ехаў на Полацк. А потым аказалася, што гэта не на Полацк, што праз 15 хвілін будзе нешта цікавае, як там сказалі. Ну, ты вот адчуваеш такое збянтэжанасць, узрушанасць, адчуванне нерэальнасці таго, што адбываецца. Ты ехаў у адной машыне з маскай на твары, у наручніках, з КДБ, ехаў увогуле ў зону, паказваецца, ты прыехаў не ў зону, а на мяжу, цябе забралі іншыя людзі, кажуць табе добрыя словы, кажуць, што ўсё выдатна, ну, а ты едзеш з такім тварам, нібыта там свет на цябе абвальваецца, спрабуеш гэта пераварыць. Ну, гэта такі шокавы стан. Я ввогуле не павінна мне зайздросціць, бо я за адзін дзень, перажыўшы, ну, трапіўшы з самага такога з месца Беларусі, якое наўрад ці хто-небудзь хацеў бы трапіць, з апошняга месца Беларусі, якое хто-небудзь хацеў бы трапіць па сваёй волі. Ты раптам апынаешся ў свабодных умовах, не чакаўшы гэтага. Нейкі час ты думаеш, што гэта ўвогуле як бы такая падстава пад цябе, цябе вытураюць, твая жонка, дзеці там, што далей? Гэта, ну, што яшчэ можа біць больш балюча, потым ты даведаешся, што ён тут. Ну, прыязджаеш, бачыш, ну і ўсё, тут як бы камень з плеч, і шчасця столькі, што ты не можаш там нармальна праяўляць яго, то бок абняцца, расцалавацца там, я не ведаю, то бок ты гэта робіш, але ўсё роўна цябе гулу ў вушах стаіць, што адбылося. Ну, з сынам я буду знаёміцца ўжо другі раз. Першы раз мы знаёміліся ў 3 гады, калі я пабачыў яго праз год пасля развітання, забралі мяне, калі яго было яму 2 гады. Амаль праз год было першае доўгае спатканне, куды ён мог прыехаць. Не пазнаў. Ну, фактычна за дзень мяне там не пазнаў, бо 3 гады гэта яшчэ не той узрост, калі можна так проста некаму дзядзьку
выказаць нейкі давер увогуле за такі кароткі прамежак. Потым праз год ужо ён мяне хутчэй прыняў, але тут зараз мы пакуль яшчэ з ім наладжваем масты, бо ён крыху зашмат новых абставінаў для яго. Ну, ж сказалі, яны ж таксама трошку ў стрэсавым стане, там сказалі: тата, рады цябе бачыць. Яніна чакала, у Яніны траўма будзе нейкая, відаць, ёсць нейкая, все-таки она даволі дарослая дзяўчынка, она разумее, можа не ўсё, але што адбываецца, яна да гэтага часу баіцца, што я знікну зноў. То бок, што цябе тут, кажа, не затрымаюць, кажу, не, цяпер усё будзе спакойна. То бок, з ёй яшчэ трэба будзе таксама наладжваць масты, тлумачыць, што ўсё цяпер бяспечна. Ну, я учора засынаючы, просто прабегся хутенька па навінах, ну, што сёння адбывалася, ну і праз гэтыя спасылкі, ну, пабачыў спасылку на спіс затрыманых журналістаў, я яго памятаю яшчэ з 21-го году, і я быў просто уражаны, узрушаны вось гэтымі колькасцямі экранаў, які я прагортваў, і бачыў знаёмыя імёны. Гэты знаёмыя імёны. І я просто вось гэта адчуванне радасці і шчасця, ну, крыху паблякла, вяртаешся на зямлю. Столькі журналістаў зараз сядзяць. То бок, гэта, вядома, вельмі шакавальная інфармацыя, улічваючы тое, што калі ты сядзіш на калоне, бачиш, як выходзяць людзі, тебе мімаходам ствараецца ўражанне, што нейкая адліга, відаць, нейкае пацяпленне. А тут ты трапляеш да інфармацыі і бачыш, што людзей бяруць, прычым 24-й год, божа мой, все новае і новае, як быццам бы нейкі адкладзены план. То бок, гэта так даволі гнятлівае ўражанне стварае. Уся заслуга належыць адміністрацыі Трампа. Прэзідэнт вельмі ясна даў зразумець, што мае намер вярнуць дадому ўсіх людзей, усіх амерыканцаў, якіх трымаюць як палітвязняў па ўсім свеце, і іх тысячы. Але ў гэтым выпадку мы аддаём належнае прэзідэнту, бо Андрэй грамадзянін Беларусі. І навошта гэта рабіць ЗША? Прасцей кажучы, гэта праца, якую робіць у гэтым выпадку Радыё Свабода. Праца ацэненая адміністрацыяй Трампа і нашай аўдыторыяй. Welcome home.